У Беларусі 21 гадзіна. Час на аб'ектыў. Навіны гэтая пятніца распавяду вам я, Юлія Лабанова. Добрый вечер. Лён на особым контроле. Як Карэлічы рыхтуюцца да инспекции Лукашенки. Кто нас туда пустит? А хотели бы? Ну, хотелось бы лично поздороваться за руку. Президент, надо же як-то колхозников этих, как говорится, ну, больше як-то уважать, больше зарплату там. В этом кресле сидел, за этим столом он работал. Год без Алеся Ліпая. Якім памятаюць заснавальніка незалежнага інфармагентства «Белапан». Імпэт, які быў у Алесе, ён, мне здаецца, характарызуе таксама цалкам усю кампанію «Белапан». Па 40 чалавек у класе і заняткі на калідоры. Як у глыбокім вырашаюць нястачу школаў. Вторая смена постоянно. Детям не всегда удобно. Добираются дети на другой конец города, и с транспортом проблем. Александр Лукашенко працягвае інспекцыю па Гарадзеншчыне. Чарговымі кропкамі ягонага маршруту стануцца Карэлічы і Дятлава. Пад асаблівы кантроль там кіраўнік краіны паабяцаў узяць рэгіянальныя льнозаводы. Напярэдадні візіту Белсат з'ездзіў у Карэлічы і даведаўся, чаго чакаюць ад Лукашэнкі і як рыхтуецца сустрэць яго тамтэйшыя жыхары. Падрабязней Галіна Абакунчык. Якасць лёну ў Карэлічах праверыць Александр Лукашенко. Падрыхтоўка да візіту тут распачалася адразу па заяве наведаць мясцовы льнозавод. Прыбіранне лёну з палетка ў Карэліцкім раёне ідзе ўзмоцненымі тэмпамі. Таго патрабуе не толькі спрыяльнае надвор'е, але і абяцаны высокі візіт. Сыравіну звозяць на бліжэйшае прадпрыемства «Карэлічы лён». У кіраўніцтве, аднак, сцвярджаюць, што адмыслова не рыхтуюцца, бо заўжды гатовыя. Але цяжкасці ёсць. 2 мінулыя гады сталіся правальнымі з-за дрэннага ўраджаю. На сёлета прагнозаў не даюць і размаўляць адмаўляюцца. Але працаўнікі на прадпрыемства не скардзяцца. Есть работа, хорошо оплачивается. В среднем заработная плата на льнозаводе 500, не меньше рублей. Анансаванага візіту ў Карэлічах чакаюць і рыхтуюцца на ўсіх узроўнях. У тым ліку парадкуюць дарогі і ўсе пад'язныя шляхі. Саміх жа працаўнікоў перадусім турбуе, як аплачваецца іхняя праца. І вырашэнне праблемы нізкіх заробкаў якраз і ўскладаюць на візіт высокага гостя. Хватае працы. А заробкаў? А заробки так себе. Зарплату троху поднял повыше. А у остальном вроде бы устраивает, пока все нормально. Президент, надо же як-то колхозников этих, как говорится, ну, больше як-то уважать, больше зарплату там. Ну, какие тут больше перамеры? Главное, как мир был на земле, да и все. Адсутнасць працы, малыя заробкі і чынавенскае гаспадарання – галоўныя праблемы, пра якія кажуць таксама і іншыя жыхары Карэлічаў. Чакаеце? Ну, кто нас туда пустит? А хотели бы? Ну, хотелось бы лично поздороваться за руку. Только и всего, не Ну, больше начальство прижимать на местах, потому что распоясались совсем. Поглядите, как народ живет. А як народ живе? Ну, в каждом дворе машина, но хочется трохи лепей. Народ, пенсионеры обиженные. Судя по своей работе, многие организации просят немного подождать, то бишь с выплатами. Бывая порой, дело доходит до года, ждем. У нас нема работы в Карэлічах, нема. Один у нас маслозавод, там немножечко такая есть, и льнозавод, а также нема нигде работы. Очень тяжело с работой, даже строительных организаций теперь нема. Айчынны лён сярод стратэгічных беларускіх сельгаскультураў. На яго перапрацоўцы занятыя каля 40 льнозаводаў ва ўсёй краіне. Аднак аб'ём і якасць льняных вырабаў неканкурэнтныя на еўрапейскім рынку. У кірунку рэанімацыі льнаводства краіны нават прымаліся некалькі адмысловых дзяржаўных праграмаў, кажа лідар незалежнага прафсаюзу Александр Ірашук. Лён, ну, можа, я паэтычна буду казаць, вельмі трапяткая культура. Вельмі тонкая тэхналагічна і такі вульгарны, грубы гаспадарчы арганізм, як калгас, абсалютна непрыдатны да таго, каб займацца льноводствам. Паводле адмыслоўца, эфектыўнасць льнаводства магчымая пры ўмове рэфармавання ўсяго працэсу вытворчасці. Але шэраг візітаў у рэгіёны краіны – гэта яшчэ і падрыхтоўка да недалёкіх парламенцкіх і прэзідэнцкіх выбараў. Галіна Абакунчык, Белсат.
У якіх сферах інтэгравацца Расіі і Беларусі дамовіліся, засталося вырашыць, як ажыццявіць інтэграцыю на практыцы. Беларускі прэм'ер Сергей Румас справаздачыўся Лукашэнку пра поспехі на лініі Масква-Менск. Якія вынікі дала рэвізія саюзнай дзяржавы, распавядзе Александр Папко. Дорожная карта поглубления интеграции с Россией будет готовая уже у вересні, заявил после встречи с Александром Лукашенком премьер нашей краины Сергей Румас. Рабочая группа и затым прэм'еры цалкам адпрацавалі праграму дзеянняў для рэалізацыі палажэнняў саюзнай дамовы і гатовыя яе парафаваць. Гэтая праграма налічвае 66 пунктаў. Яны практычна ўсе ўзгодненыя. Што ў гэтых пунктах? Стварэнне роўных умоў працы для прадпрыемстваў у абедзвюх краінах, тлумачыць прэм'ер. Менск і Москва дамаўляюцца, што заводы будуць плаціць аднолькавыя падаткі, аднолькава кантраляваць якасць, атрымліваць энерганосьбіты паводле аднолькавых цэнаў. Пра адзіную валюту ці адзіную канстытуцыю Менск і Москва гаворкі не вядуць. Канчатковая інтэграцыя – гэта праграма «Максімум». Ніхто у цвярозым розуме на рэалізацыю праграмы «Максімум» не разлічвае. Правесці рэвізію саюзнай дамовы летась запрапанаваў расійскі прэм'ер Дмітрый Мядзведзеў. У якім кірунку інтэгравацца далей, Александр Лукашенко абяцаў дамовіцца да снежня. В декабре 20 лет нашему союзному договору. Ясно, что ни одной проблемы, я так полагаю, мы не должны вынести за пределы этого срока. Сёння Сергей Румас пабяцаў не толькі развязаць праблемы, але і зрабіць наступны крок – падрыхтаваць 28 дарожных мапаў для выроўнівання умоваў працы прадпрыемстваў. Аднак ці адмовяцца расійскія аграхолдынгі ад пратэкцыі рассельгаснагляду, а беларускія заводы ад шчодрых дзяржаўных субсідыяў. Я не ведаю, як гэта будзе працаваць палітычна, таму што мы ведаем, што значная частка гэтай фінансавай дапамогі, якая ідзе на дзяржаўныя прадпрыемства, у асноўным ідзе для таго, щоб захаваць працоўныя месцы. Вырашыць, што рабіць з працоўнымі месцамі і прыстасавацца да новых умоваў прадпрыемствам мае дазволіць пераходны перыяд. Наколькі працяглы ён будзе, беларускі прэм'ер не паведаміў. Александр Папко, Белсад. Праваахоўнікі высветлілі асобу аўтара паведамленняў з прапановаю занесці выбухоўку ў сталічнае метро. Управленне барацьбы з арганізаванай злачыннасцю сцвярджае, што гэта 21гадовы раней несудзімы жыхар Менску, які працуе праграмістам у прыватнай кампаніі. Прынамсі 4 сваім знаёмым з ананімнага нумару праз месенджер ён прапаноўваў забраць пакет з самаробную бомбу і занесці яго ў метро. Аўтар пагражаў расправу над родзічамі і абяцаў узнагароду $15 000. Матывы гэтых учынкаў рассыльніка невядомыя. Сабраную інфармацыю праваахоўнікі перадалі ва ўпраўленне следчага камітэту. Пакараннем за фальшывае паведамленне пра небяспеку можа быць пазбаўленне волі на тэрмін да 5 гадоў. З пачатку года за гэткія злачынствы ўжо завялі 35 крымінальных справаў. Паведамленні пра замінаванне сёлета атрымлівалі гандлёвыя цэнтры Галілея, замак, галерэя Менск, станцыя метро Уручча. 19 жніўня падобныя паведамленні атрымалі адразу шэраг гандлёвых і бізнес-цэнтраў, гатэлі, вакзал і аэрапорт. Інфармацыя пра мінаванне ні ў адным выпадку не пацвердзілася. Год таму пайшоў з жыцця заснавальнік інфармацыйнага агенцтва «Белапан» Алесь Ліпай. Ён хварэў на анкалогію, аднак блізкія і сябры журналіста ўпэўненыя, сэрца Алеся не вытрымала ціску праваахоўнікаў у справе Белта. Успаміны пра знакавую асобу ў беларускай незалежнай журналістыцы у матэрыяле Насты Каханович. Вот в этом кабинете, собственно, Олеся работал. Вот здесь его рабочее место, здесь он в этом кресле сидел, за этим столом он работал. Мы здесь специально оставили такой мемориальный уголок. Все сохранилось так, как было при Олесе, но только вот появился его портрет вместо него самого. Быццам выйшаў на хвіліну. Алесь Ліпай застаецца для калегаў адной з самых уплывовых асобаў беларускай журналістыцы. У 25 гадоў ён заснаваў першае ў краіне незалежнае інфармацыйнае агентство. Он очень глубоко переживал все, что было связано с Белопаном. То есть он пестовал Белопан, растил Белопан, ну и, соответственно, глубоко очень переживал все неурядицы, которые происходили. До першай гадавіны смерти коллеги запустили кампанию сбору сродкаў на помнік журналісту. Больш за 200 чалавек разам ахвяравалі неабходныя 10 000 рублёў. Гэта можа стаць адказам краіны, адказам людзей, якіх ён так любіў і для якіх стараўся, каб мы разам ушанавалі ягоную памяць. Каб гэта быў не помнік сямейны альбо карпаратыўны,
каб гэта быў помнік сапраўдны народны. За 28 гадоў працы Белапану ў офісе рэдакцыі прайшоў не адзін ператрус. Ціск узмацніўся асабліва ў апошнім месяцы жыцця Алеся Ліпая. У чэрвені камітэт дзяржаўнага кантролю распачаў крымінальную справу супраць журналіста паводле факту ўхілення ад выплаты падаходнага падатку. Я заўсёды этого не чаканасць. У жніўні адбыліся шматлікія ператрусы і затрыманні журналістаў у справе Белта. Сярод іх і супрацоўнікі Белапану. Следчы камітэт завёў крымінальную справу за нібыта несанкцыянаваны доступ да камп'ютарнай інфармацыі. Праз некалькі месяцаў справы супраць журналістаў спынілі. Так, ён хварэў, але я думаю, што ён мог бы трымацца яшчэ доўга, калі б не вось гэтыя два такіх моцных удара, якія цягам некалькіх месяцаў ён атрымаў ад праваахоўных органаў. Характар Алеся, ён увогуле ва ўсім Белапане прысутны. Вось гэтая імклівасць, хуткасць, імпэт, які быў у Алесе, ён, мне здаецца, характарызуе таксама цалкам усю кампанію Белапан. Імя Алеся Ліпая знаёмае бадай кожнаму ў беларускім медыйным асяродку. Сэрца паэта і журналіста спынілася год таму праз цяжкую хваробу. Мне страшно, што ў маім хітоне страж давацца смягным толькі воцак будзе. Але найбольшы чалавечы страх за Беларусь. І я малю аб судзе. Наста Каханович, Белсад. Яшчэ 23 жніўня 1939-го мірнае неба над галавой. Аднак ужо праз тыдзень на тэрыторыю Польшчы войдуць гітлераўскія войскі, а праз 17 дзён чырвоная армія. Уваход на ўсходнія тэрыторыі Савецкі Саюз патлумачыў кампаніі па вызваленні заходняй Украіны і заходняй Беларусі. Пра тыя падзеі ды 80-ю гадавіну падпісання пакту Молатава-Ріббентропа мае калегі. 80 гадоў таму СССР і Нямецчына падпісалі пакт аб неагрэсіі, дакумент, які фактычна і распачаў Другую сусветную вайну. Да дамовы далучаўся сакрэтны пратакол, які дзяліў усходнюю Еўропу паміж таталітарнымі рэжымамі. Да СССР апроч паловы тагачаснай Польшчы таксама адыходзілі краіны Балтыі, ды вырваная ў вайне 1940 года частка Фінляндыі. Савецкі Саюз зняпраўджваў існаванне сакрэтнага пратаколу ажно до 1989 года. Подписание пакта между СССР и Германией было исключительно в корыстных интересах двух государств, разделение сфер влияния, и поэтому, когда начинают сегодня размышлять, и даже вот буквально на днях открылась выставка, организованная МИД Российской Федерации, и Лавров, демонстрируя фактически, наконец-таки, подлинник на русском языке пакта Молотова-Риббентропа, опять сказал: у Советского Союза не было вариантов, потому что западные демократии затягивали переговоры, и надо было что-то решать. Это абсолютная фальсификация, потому что она не соответствует тем событиям, которые развивались в то время. Нават сёння падпісанне дакументу ў краінах, чыю гісторыю ён змяніў, трактуюць па-рознаму. У расійскіх падручніках гісторыі яго тлумачаць складаную палітычную сітуацыю, што была тады ў свеце. Адмова СССР ад ранейшай палітыкі барацьбы з агрэсіўнымі памкненнямі Нямецчыны рэзка змяняла суадносіны сілаў у Еўропе. І ў Маскве, і ў Берліне цудоўна разумелі, што пакт забяспечвае Нямецчыне свабоду дзеянняў. Гэткім чынам СССР быў узнагароджаны сакрэтным пратаколам. Ва ўкраіне заходнія рэгіёны, якой паводле савецкай прапаганды вызвалілі ад засілля польскай буржуазіі, пакт Молатава-Ріббентропа і сакрэтны пратакол называюць, цытата, учынкам працяглай савецка-нямецкай супрацы і паэтапнага збліжэння ў міжваенны перыяд. У Беларусі, што як і Украіна атрымала ў 1939 годзе дадатковыя тэрыторыі, падзею называюць, цытата, імкненнем ураду Сталіна выйграць час для заканчэння мерапрыемстваў для ўзмацнення абароназдольнасці краіны. Если мы берем оценку других стран этого периода, и вообще сегодня мы должны оценивать по-другому, какие последствия имел пакт для нынешней Беларуси, для Украины, для Прибалтики и, в конце концов, для России. Пакт Молотава-Ріббентропа падпісалі на 10 гадоў. Прадугледжвалася ягоная 5-гадовая пралангацыя, але дзеянне дакументу спынілася 22 чэрвеня 1941 года. Ігор Віняўскі, Ірына Дарафейчук, Белсад. Навучанне на 2 змены, а цяпер і ў калідорах. Месца на атрыманне ведаў не стае ў горадзе Глыбокае на Віцебшчыне. Найбольш чакаюць будаўніцтва дадатковай школы ў новым мікрараёне, дзе цягам дзесяцігоддзя паўстала каля 20 шматпавярховікаў. Юлія Цяльпук распавядзе падрабязней. З гульнявых пляцовак у школьныя калідоры неўзабаве перанясецца дзіцячы гоман.
Як у Паставах або ў Пружанах, у горадзе Глыбокае жывуць каля 20 тысячаў чалавек, але школаў на одну менш. Гімназія і 3 агульнага типу. Школа переполненная, особенно вторая, третья, вторая смена постоянно. Детям не всегда удобно. Вот, поэтому надо. Очень ждем. Добираются дети на другой конец города, и с транспортом проблем. Но вторая смена для детей – это никогда здорово не было. У найбольш перагружанай школе нумар 2 частка першакласнікаў у новым сезоне будзе займацца на калідоры. А 10-11 класы ў школах укамплектавалі па 40 вучняў у клас. Раней, наприклад, я вучилася так само у вялікім класе. У нас было 36 чалавек, але намі настаўніца сапраўды займалася, вела урокі так як след, таму што у яе было вельмі мала папер. А зараз галоўнае гэта паперка, а не вучань. Былая настаўніца кажа пра вялізны аб'ём справаздачнай працы, якая цяпер ляжыць на настаўніцкіх плячох. Часцяком гэта справы далёкія ад выкладання і класнага кіраўніцтва. Калі штосьці здараецца, настаўнікі нават выконваюць ролю міліцыянтаў, пажарных. Яны ходзяць па хатах, правяраюць лядоўні, шафы і гэтак далей. То бок нават, як мне кажуць самі мае знаёмыя настаўнікі, на сваіх дзяцей няма ў іх часу. У такім рытме задача даць, атрымаць веды, а не толькі атэстат, складаная для абодвух бакоў. Дадатковую школу мясцовыя чыноўнікі абяцалі пабудаваць разам з дзіцячым садком у новым мікрараёне на вуліцы Паўночная. Садок паставілі, школу не. Потым раённая газета узгадала пра будаванне тут у 2020 годзе пачатковай школы. Ці плануецца? Пытаемся ў аддзеле адукацыі. Пока не. Я ж не могу вам так докладно сказать. И я думаю, что вам лепш патэлефанаваць у отдел архітэктуры і будаўніцтва. Атрымаць адказ у гэтым аддзеле нам не ўдалося. Раней жа, кажучы пра школу, чыноўнікі скардзіліся на недахоп фінансавання. Грошай на тое, каб навучаць няма, але знайшліся на тое, каб судзіць. Гмах раённага суда напярэдадні ўзвялі цягам 9 месяцаў насупраць школы нумар 3. Юлія Цяльпук, Белсат. 30 гадоў таму каля 2 мільёнаў жыхароў Літвы, Латвіі да Эстоніі ўтварылі 600-кіламетровы жывы ланцуг уздоўж дарогі з Вільні да Таліну. Гэтую акцыю зарганізавалі нацыяналістычныя рухі 3 краінаў з нагоды 50-годдзя пакту Молатава-Ріббентропа, што і знішчыў незалежнасць краінаў Балтыі ў 1939 годзе. Як 30-годдзе балтыйскага шляху адзначылі ў Вільні, без каментара. Лет тому назад стояла на Балтийской дороге, так для меня это было, наверное, больше как приключение, потому что я была еще молодая, и мне ехать было довольно далеко и не очень удобно, но все равно я ехала, я со всеми вместе стояла и чувствовала себя очень важной. Балтийский кelias было такое событие, что перевернуло, по-моему, пол Европы. Мне лично 21-го родился первый сын, а потом эта дорога Балтиос, очень большие чувства, очень большие воспоминания и так далее, и так далее. Балтийский путь – это наша Прибалтика, это свобода, независимость от других стран. Это наше движение вперед. Гэта былі ўсе навіны ў сённяшнім выданні аб'ектыву. Больш інфармацыя на нашым сайце belsat.eu. А эфір працягне прагноз надвор'я і юрыдычная праграма «Маю права». Да сустрэчы. Thank you.